Прывітанне сябры, всех вітаю ў чарговым влоге на маём канале. Гэта влог за ліпень. У мяне гэтым разам атрымалася трохі урыўкамі ўсё паснімаць, таму я вырашыла тут сесці і дадаць трохі сваіх каментараў, каб было больш зразумела, што адбываецца ў гэтым влоге. Пачаць я б хацела з вялікай падзякі кожнаму, хто каментаваў, глядзеў, лайкаў мой папярэдні влог. Я ўсё прачытала і хачу сказаць, што гэтыя ідэі і пытанні, якія вы мне задавалі, я дакладна буду выкарыстоўваць у наступных сваіх відэа. І я спадзяюся, што ўжо наступны мой улог будзе ў сабе ўключаць нейкія ідэі, якія вы мне напісалі. Таму яшчэ раз вялікі дзякуй кожнаму, хто прыймаў удзел у актыўнасці пад папярэднім відэа. Што датычыцца ліпеня, мне здаецца, што мне ўжо пара увадзіць такую рубрыку, што я любіла ў гэтым месяцы, таму што у ліпню я паставіла кропку просто ў пытанні, ці магу я жыць сваё жыццё без ровара. Адказ, канешне, не. Мы шмат каталіся, мы ўвогуле шмат катаемся асабіста гэтым летам. І я ўпэўнена, што гэтае лета не было б такое багатае на эмоцыі, калі б у мяне не было ровара. На ровары я езджу і па справах, на ровары я проста катаюся па нейкіх раёнах, на ровары я нават вандрую. Гэта вы ўбачыце трошачкі пазней. Таму давайце паглядзім, як мы каталіся і што рабілі. Вось ведаеце, калі трапляеш у нейкія такія адукацыйныя установы, сам думаеш, можа, я б тут павучыўся. Я як чалавек без вышэйшай адукацыі сапраўды лаўлю сябе часамі на думцы, што можа мне яшчэ не позна і можа мне штосьці цікава было б вывучыць. Прапаганда ровара працягваецца. У гэтым месяцы я засняла 2 месяцы, у якіх мы былі па запознанню. Гэта Чырвонец, там была вельмі высокая вежа, з якой адкрываліся проста нерэальныя віды. Калі вы жывяце недалёка ад Познані, я вельмі раю вам туды з'ездзіць. Калі вы катаецеся на ровары, то вам таксама будзе вельмі цікава ўся гэтая дарога ад Познані да гэтай вежы. Таксама ў гэтым месяцы першы раз выкупаліся. Купаліся мы ў возеры, які знаходзіцца ў Кекшы. Кекш, ёсць такой горад. Паглядзелі там на розныя аднапавярховыя раёны, прыватныя дамы. Яны там вельмі класна выглядаюць. Трэба ведаць, што мясцовасць тут дастаткова гарыстая. Мы дабіраліся з велікамі, гэта было складана, часамі прыходзілася ісці пешкам. Вось, але часу гэта шмат не займае. Вось зараз, напрыклад, камера не перадае, якія тут склоны, але места вельмі прыгожае. Калі вы любіце лес, так як любім яго мы. Просто кайф. Прыехалі ў Кекш. Тут ёсць вялікае возера, вельмі, наколькі мы ведаем, прыгожае і крутое. Адчуванне, што мы прыехалі на дачу. Але ў нас няма дачы. Будзем катацца і купацца. Што вы думалі?
Мне ўжо вашы гэтыя старыя гарады не цікавы. Мне падавае лес, озера, ровар і павольныя пакатушкі. Гэты дом вельмі похож на мою мару. Просто огромный дом з огромнымі вокнамі. Стаіць сярод леса і глядзіць на возера. На камере возера выглядае як лужица, але яно вельмі прыгожае. Ну вось mission completed, так скажем. Вось на таком цудоўным пляжы. Нарэшце трапілі ў Прагу. Як я і чакала, мне вельмі спадабаўся гэты горад. Ён сапраўды вельмі прыгожы. Мне вельмі спадабалася, што ён такі гарысты. Мы паглядзелі на яго з розных высокіх кропак горада. Там шмат куды можна забрацца і паглядзець з вышыні. Што сказаць пра Прагу? Все ведаюць, мне здаецца, што Прага гэта адзін з лепшых гарадоў для турыстаў. Дарэчы, усе класныя, смачныя месцы, якія мне спадабаліся, я адмеціла далей на відэа. Можа, камусьці будзе карысна. Усіх вітаю з другого дня ў Празе. Другі дзень у вандроўках самы лепшы, таму што ты ўжо трошкі ведаеш горад, ты добра выспаўся, прачнуўся ў новым горадзе і гатоў нешта яшчэ тут пакараць. На сёння у нас ужо ёсць планы. Здаецца, мінімум 2 з гэтых планаў — гэта залезці дзесьці высоко і глядзець на горад. Зараз мы пойдзем на сняданне, яно у нас уключана ў кошт нумара, у якім мы жывем. Мы заўсёды робім па-рознаму. Часцей за ўсё мы не бярэм сняданні, якія ўключаны, але гэтым разам аплацілі яшчэ і сняданне. І гэта таксама прыкольна, таму што, не ведаю, я люблю адчуванне, калі ты прыходзіш, а там ужо ўсё гатова. Бяры, што хочаш, проста еш, што хочаш, што пажадаеш. Не ведаю, люблю гэтае пачуццё. Мы знаходзімся вельмі высока, і мы адчуваем, як трасецца гэтая вежа. Разумееце, як гэта страшна?
Ніколи не хотіла у Дубай, але зараз стало вельми цікаво. Самая вышэйшая кропка, здаецца, на нашай планеце. Як заўсёды завалакліся ў новае будаўніцтва, ў жылыя раёны. Я вельмі люблю па такіх раёнах хадзіць. Я разумею, што горад не сканчваецца толькі ў старых гарадах. І мне заўсёды вельмі цікава паглядзець, як жывуць людзі, мясцовыя жыхары, якія не жывуць у цэнтры. І мне заўсёды вельмі цікава, як будуюцца новыя раёны, новыя дамы. Таму я заўсёды прагну папасці кудысьці сюды. Зараз мы ідзем у раён Карлін. Мы яшчэ не там, але мы па дароге зайшлі вось такі раёнчык. Я не ведаю, як ён клічацца, але мы яго пабачылі з башні, на якой мы былі. І зараз я вам пакажу вельмі цікавую рэч. Вось такія дома. Такі вось раёнчык. Тут таксама вельмі прыгожа. І глядзіце, як землянкі нейкія. Ой, сорі, я здымаю чувака, трэба далей зрабіць. Вось вельмі прыгожа, мне вельмі падабаецца. Честно, я даже больше в Таллин хочу съездить. Я уже тоже хочу в Таллин. Особенно в такую погоду. Да. Лепшае, што я магу вам параіць, гэта карыстацца SPF захістам. Я ж по-украінскі размаўляю так-то. Как защита обороны. SPF оборона. Опа. Падабаецца такое спалучэнне зелені і бетона старага. Давай. Пражскія грудкі. Ну вось, здаецца, я знайшла свой топ. Топ житла у Празі. Just look at this! Ну гэта просто вау! Так само не клявая. Я бы сама сюда прийти. Балты ў Празе таксама спрабавалі сёння. Нармалёва. Прыехалі хер ведае куды. Што яшчэ? Працягваю бегаць. Бегаю. Гэта вельмі важлівая частка майго жыцця. Я жадаю трымаць на гэтым увагу і інтэграваць бег у сваё жыццё ўсё больш і больш. Гэта дае мне шмат энергіі, шмат нейкіх новых думак у галаве, дазваляе мне якасна адпачыць ад працы, напрыклад. Таму апошняя частка гэтага влога пачынаецца і сканчваецца бегам.
Знаходжуся зараз, як ви розумієте, на пробежке. І успомнила тут, що я забула сказати об тим, що не так давно, прикладно 3 тижні тому, я зробила свої перші 10 кілометрів. Гэта было не складана для мяне. Здаецца, у мяне была нейкая падрыхтоўка, таму гэта атрымалася, але для мяне гэта вялікае дасягненне ўсё ж такі, таму што гэта моя першая дзесятка, і гэта для мяне шмат значыць. Гэтая дзесятка, яна нібыта пацвердзіла тое, што я змагла преадалець нейкі рубеж. Не ведаю, чамусьці гэтыя 10 кіламетраў нібыта значыць для мяне тое, што бег гэта цяпер сапраўды частка майго жыцця, нават не гледзячы на тое, што я не бегаю тыпу рэгулярна. Апошняя моя пробежка была, вось, здаецца, 3 тыдні таму. 10 кіламетраў, і пасля гэтага я яшчэ не бегала, але зараз я зноў тут і бягу вось ужо дамоў. Сёння 10 кіламетраў у мяне не будзе, будзе ўжо 4, можа, трохі больш будзе. Што вы думаеце, што гэта прышчы? Не. Гэта ботокс, дзеўкі. Дарасла, дажыла. За новы малады лабеж. Яшчэ трохі хацела пракаментаваць гэты момант з ботоксам. Я не адчуваю ніякіх комплексаў і праблем з маршчынамі увогуле на сваём твары ці на сваём целе. Але гэтая рэч, гэтая вось маршчына вось тут, у мяне іх 2 тут, дарэчы. Яны мне не падабаюцца, я іх убіраю, таму што яны неяк мяняюць успрыманне майго твара. То бок гэтыя рэчы, яны робяць мой твар такім незадаваленым. Гэта ўсё мне не падабаецца, і нават калі я у добрым стане, у добрым настрое, як бы збоку можа здавацца так, што я злая. А я не злая. Не ведаю, такія б'юці-тэмы я нават не вельмі прагну падымаць у влогах, таму што мне здаецца, што тое, як мы выглядаем, тое, што мы едзім, што яшчэ, напрыклад, 2 гэтыя тэмы, гэта такі трыгер, можа быць, для людзей, у якіх ёсць нейкія праблемы з гэтымі часткамі нашага жыцця. Але пра гэтую штуку вырашыла сказаць, падзяліцца тым, што я гэта раблю. Фоткае мяне на плёнку. На фоне гэтага дома прыгожа. Адно з моих любимых мест у Познані гэта Мальта, таму што тут ёсць вадзічка, яна дастаткова вялікая для гэтага горада. Па-другае, тут ёсць вельмі круты лес, па якім неверагодна крута катацца. Там высокія дрэвы, класнае паветра, всё такое зялёнае і вельмі добрыя равіровыя сцежкі, што вельмі важліва. Што яшчэ добрага на Мальце? Тут проста прыгожа і можна наматваць кругі на велікі і кайфаваць. Ну што, зробім распакоўку. Я паказвала, што папярэдні заварнік у мяне разбіўся. Гэта зрабіла моя кошачка. Вось. І у мяне да гэтага быў нейкі звычайны заварнік, аналаг Кемікса King of, ён называўся. У мяне не было да яго ніякіх пытанняў, я не тое, каб такі суперкласны эксперт у каве і ў тым, як яе заварваць, але вырашыла гэтым разам заказаць штосьці новенькае. Я доўга выбірала паміж Кеміксам і Харіо, і выбрала Харіо. Не памятаю чаму. Насамрэч нічога незвычайнага. Усё вельмі проста. Тут ёсць такая штука. Карацей, вось такі вось агрэгат. Выглядае сур'ёзна. Буду карыстацца.
Сегодня у нас середа, працоўны дзень. Яшчэ засталась гадзіна до конца працоўнага дня, і я вырашыла, што пойду сёння на прабежку, таму што днём валіў моцны ливень, і зараз, мне здаецца, вельмі прыемна будзе бегаць. Надвор'е гэта адзін з самых галоўных параметраў для прабежкі, для паспяховай прабежкі. І здаецца, сёння будзе добра. Але я не планую сёння бегаць шмат. Я планую зрабіць такую просто лёгкую прабежку, каб просто быць у рытме бега, каб падтрымаць сабе і каб мой арганізм памятаў, што мы з ім бегаем. Так што я ўжо чакаю, калі пройдзе гэта гадзіна, і я выруся і пабегу. Тож, на гэтым буду сканчваць гэты влог. Яшчэ раз вялікі дзякуй усім, хто глядзеў папярэдні влог, каментаваў, ставіў лайкі. Вялікі вам дзякуй. Калі у вас яшчэ засталіся нейкія пытанні, смела задавайце іх у каментарах. Ужо ў наступным відэо планую закрануць две тэмы, якія вы падсвятлялі ў каментарах пад папярэднім відэа. Не буду гаварыць, якія, таму што можа штосьці зменіцца, але спадзяюся, што ўсё будзе добра. І жадаю вам цудоўнага дня, цудоўнага вечара і цудоўнага жніўня. Пабачымся ў наступным влоге. Пока!